Закройте, пожалуйста, дверь, очень громко. У нас пытанні ці чагосьці ад мяне чакаеце? Ну, ви можете сказати, якщо хочете, вступне Да, слово. вступне слово від вас. А не облокачуйтесь на стіл, будь ласка, по бокам, що ви сидите, щоб ви нам на кадр не влазили. Дякую. Спадарства, дапамажыце мне, калі ласка. У мяне вельмі шчыльны працоўны дзень. Уступнае слова наконт чаго? Можливо, розкажете трошки про зустріч із президентом, про що саме спілкувалися, які питання основні обговорили, і, можливо, якісь навіть рішення, з якими поїдете. Так, перш за ўсё, я вельмі радая, што гэты візіт адбыўся. Я думаю, што гэта, ну, гістарычны крок па ўмацаванні беларуска-украінскіх адносін. Я вельмі удзячная украінскаму ураду і прэзідэнту, канешне, украінскаму ураду і таксама украінскім жыхарам Украіны за тое, што усе вы раздзяляеце беларускі рэжым і беларусаў. І вось гэта рашэнне не камунікаваць з беларускім рэжымам, а налажваць стасункі з беларускім дэмакратычным рухам з'яўляецца, я думаю, стратэгічна важным, бо Лукашэнка заўжды будзе служыць Пуціну, заўжды будзе служыць інтарэсам Расіі, не Беларусі. Мы, беларусы, конечно, хотели бы, каб Беларусь стала незалежнай, дэмакратычнай і вольнай і была добрым суседам для нашых украінскага народа і, конечно, еўрапейскіх краін. І я ўдзячная украінскаму боку за тое, што вось гэтыя нашы намаганні па дэмакратызацыі Беларусі, яны з'яўляюцца супольнымі і падтрымліваюцца украінскай стараной. Мы разумеем, што мы супрацьстаім аднаму ворагу, імперыялістычнай Расіі, якая не бачыць ні Украіну, ні Беларусь як самастойныя нацыі, краіны, якія павінны вырашаць свой лёс самі. Мне была вельмі цёплая сустрэча з міністрам замежных спраў Сібігай. Сёння была сустрэча з прэзідэнтам Зеленскім. І я вельмі ўдзячна за іх моцную пазіцыю наконт рэжыму Лукашэнкі, што не прабачым, што Лукашэнка дазволіў здзейсніць гэты напад з Беларусі, што яны разумеюць, што ў любы момант Лукашэнка і Пуцін могуць эскаляваць сітуацыю і зноў выкарыстаць Беларусь як плацдарм для наступу. І мы бачым, што пэўныя дзеянні адбываюцца на тэрыторыі Беларусі, і вось гэтае навучанне па запуску арэшніка, ядзернай зброі. Мы, конечно, павінны вельмі уважліва сачыць за тым, што адбываецца. Мы ўдзячны прэзідэнту Зеленскаму за тое, што ён яго моцным голасам, моцная пазіцыя гучыць на ўвесь свет. І увага зноў вяртаецца да Беларусі, да пытанняў бяспекі. Што самае асноўнае мы прагаворвалі? Для таго, каб зрабіць камунікацыю і каардынацыю паміж беларускім дэмакратычным рухам і Украінай больш сістэмнай, мы прапанавалі украінскаму боку зрабіць такую міжведомственную групу. Гэта значыць, што прадстаўнікі з розных інстытуцый і міністэрств будуць працаваць менавіта над беларускімі пытаннямі рознага кшталту. Гэта і ў сферы нашых добраахвотнікаў, у культурнай сферы, гэта і абмен інфармацыяй, гэта і супраціў русіфікацыі, гэта і праца па вырашэнню легалізацыйных пытанняў тут беларусаў, то бок каб супраца з беларусамі выйшла на больш сістэмны ўзровень. Было вельмі пазітыўна прынята прадстаўнікамі ўрада і прэзідэнтамі, таму я спадзяюся, што гэта будзе першы крок да больш шчыльнай супрацы у будучыні. Са мной быў на сустрэчах мой намеснік Павел Латушка, які вельмі шмат працуе над прыцягненнем рэжыму Лукашэнкі да адказнасці ў тым ліку за вываз украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. Лукашэнка таксама там. засвяціўся, скажем так, і міністр Сіпіха, калі быў у Малдове, таксама падкрэсліў, што Лукашэнка трэба за яго дзеянні прыцягваць да адказнасці. У гэтым накірунку мы таксама можам працаваць. Мы абмяркоўвалі магчымасць большай колькасці беларускай моладзі навучацца ў навучальных установах Украіны. Мы все разумеем, што ёсць кантэкст бяспекі, што Беларусь, мы разумеем, што гэта рэжым Лукашэнкі, але ўвогуле краіна з'яўляецца краінай суагрэсарам, і гэта накладвае пэўныя абмежаванні, але ж я спадзяюсь, што мы знойдзем рашэнне, як палепшыць сітуацыю з нейкімі легалізацыйнымі пытаннямі, юрыдычнымі пытаннямі, што тычыцца беларусаў, і зможа больш беларусаў прыязджаць ва Украіну як ваенныя валанцёры, як валанцёры, якія дапамагаюць у цывільным жыцці, напрыклад, адбудоўваць інфраструктуру, таксама студэнты. У нас ёсць выдатныя IT-спецыялісты, якія могуць таксама дзяліцца сваёй экспертызай. То бок шмат поля для супрацы, і вось няма гэтага моўнага бар'еру паміж нашымі краінамі, што таксама робіць Украіну прывабнай для ну, часовага пераезду, бо мы все хочам, конечно, вярнуцца дадому ў Беларусь, але ж мы разумеем, што шлях да свабоды Беларусі ляжыць праз перамогу Украіны, і таму вось першапачатковай задачай мы бачым пытанне, як дапамагчы Украіне. Я спадзяюся, што гэты візіт адчыніць нам больш дзвярэй, і ў будучыні мы сможам часцей наведваць Украіну. Мне вельмі важна час ад часу тут знаходзіцца, бо я вельмі ўражаная стойкасцю і моцай украінскага народа, і каб натхняцца вашай мужнасцю, вашай нястомнасцю, мне патрэбна быць тут часцей. Я хацела наведаць і Львів, і Одесу, і Харків, і больш спілкавацца з беларусамі, якія тут. Вось таму пачатак пакладзены, працуем далей. Радіо Свобода, Дарина Коломієць. Пані Світлано, підскажіть, будь ласка, ось ви говорите і зараз, і до цього ви говорили про те, що це дуже важливий візит, ви щасливі, що він відбувся, але, можливо, поділитися, чому він стався лише зараз, враховуючи, що і вже понад 4 роки повномасштабне вторгнення, і 6 років вже пройшло з протестів у Білорусі. Чому ось цей візит лише зараз, він перший у вас? Давайте я яшчэ дадам да папярэдняга адказу, бо забыла, што адной з вынікам гэтага візіту павінна стаць больш шчыльная супраца па недапушчэнні уцягванні беларусаў у нейкую эскалацыю ці далучэнне беларусаў да расійскай ваеннай машыны. Бо ёсць такая пагроза, мы бачым, што вось за гэтых дзеянняў унутры краіны, конечно, ёсць перажыванне, што больш беларусаў будуць ангажаваны, і, конечно, гэта перш за ўсё праца у медыйнай сферы, каб тлумачыць, што калі адбудзецца эскалацыя, украінцы гатовы адказваць люстэркава, што калі будуць нейкія атакі, Украіна настолькі ўжо моцная і упэўненая ў сабе, што будуць атакі, могуць быць, скажу так, атакі на Беларусі, каб людзі, беларусы, якія можа, пагоняцца за лёгкімі расійскімі грашыма, напрыклад, да, то яны разумелі наступствы не толькі для сябе асабіста, але і для краіны ўвогуле. Таму вось гэта стратэгічная мэта не ўцягванне Беларусі ў вайну, яна была таксама адной з асноўных тэм для размовы. Што тычыцца пытання, чаму зараз, чаму не раней, зноў жа я тут вяртаюся да таго пункта гледжання, што зараз Украіна сябе так моцна адчувае, так упэўнена, што, конечно, не хочацца, каб адкрываўся другі фронт з боку Беларусі, але у Украіны ўжо ёсць чым адказаць. Ужо адбыўся пераломны момант у успрыняцці, што Украіна можа прайграць гэту вайну. Украіна адзіная. краіна ў свеце, якая змагла зачэленджыць Расею. Вы б'еце ў адказ, вы далятаеце, скажем так, да вялікіх і малых гарадоў і да вельмі важнай інфраструктуры расійскай, якая працуе на ваенную машыну, і таму вось гэтая моц, она адчуваецца. І зараз ужо ніхто не баіцца, скажем так, раздражняць Лукашенко, каб, не дай бог, не адчыніцца другі фронт, а Украіна ўжо сама выбірае, з кім камунікаваць, у кім яны бачаць партнёра, і таму вось гэта адбылося менавіта зараз. Залицький вечір. Скажіть, будь ласка, ви бачите якийсь прогрес у легалізації, наданні гідного статусу ветерана полку Каліновського поза створенням цієї робочої групи, про яку ви згадали? І друге питання: як ви бачите перспективу роботи свого офісу у Варшаві? Дякую. Перш за все, мы, конечно, падымалі пытанне агульнай легалізацыі беларусаў, вырашэння пытанняў з посведкамі, з банкаўскімі рахункамі, бо гэта вельмі перашкаджае такой эфектыўнай працы беларусаў, якія маглі б больш часу прысвячаць Украіне, але павінны вось вырашаць свае пытанні, і праз гэта якасць жыцця тут, яна значна пагаршаецца. І мы у кантэксце вось гэтага агульнага пытання, канешне, абмяркоўвалі пытанне нашых добраахвотнікаў. Наколькі мы зразумелі, умовы для добраахвотнікаў ужо палепшыліся у пэўны час нядаўняга часу, але ж тыя добраахвотнікі, якія рашэнні па якіх прымалася яшчэ да новага закона, яны не пападаюць. І, напрыклад, там пытанне з чаканнем дакументаў пасля таго, як ты становішся ветэранам, у цябе ёсць пэўнае абмежаванне па часу, калі ты можаш знаходзіцца в Украіне, а дакументы разглядаюць больш, і ты так, ну, нелегальна знаходзішся в Украіне. То бок беларусы не любяць быць у шэрай зоне. Мы вельмі законапаслухмяная нацыя, і нам не хочацца, не хацелася б не падманваць краіну, але ж вось так прыходзіцца рабіць, калі у цябе, напрыклад, пашпарт пратэрмінаваны, ты не можаш аднавіць посведку, там твой чалавек ваюе ці загінуў на фронте, у нас ёсць такія кейсы, а ты не ведаеш, што табе рабіць, ты не можаш атрымаць украінскія дакументы. Мы пару індывідуальных кейсаў перадалі у прэзідэнтуру не як індывідуальны кейс, а як прыклад таго, праз што праходзіць чалавек, каб там вось такая папка з дакументамі, каб заставацца у рамках заканадаўства і нічога не можа дасягнуць, бо заканадаўства, ну, ёсць абмежаванні па беларусах, каб это пытанне вырашыць сістэмна і, канешне, увагу да добраахвотнікаў. Мы разумеем, што тэме добраахвотнікаў можна хоць дзень прысвяціць для абмеркавання, так, і таму вось у рамках гэтай кансультатыўнай групы ці міжведомственнай групы, як мы яе называем, можна будзе больш шчыльна гэтае пытанне абмеркаваць. Я хочу зазначыць, што нашы добравольцы ўжо шмат самастойна зрабілі ў гэтым накірунку. Я вельмі ўдзячная, асабліва ўлічваючы, што палітычных стасункаў на такім узроўні раней не было, і, канешне, гэта тое, што я чакаю ад беларусаў паўсюль: больш самастойнасці, больш ініцыятывы, і тут, конечно, была зроблена выдатная праца. Вось, але каб зрабіць гэта сістэмна, трэба больш на палітычным узроўні больш працаваць. Таму гэта яшчэ, конечно, не канец размовы, толькі яе пачатак, і тут можа быць пэўная юрыдычная калізія, зноў жа вяртаючыся, што страна краіны суагрэсар, беларусы, мы прапанавалі, можа, нейкую дапамогу ў верыфікацыі людзей, напрыклад, але ж тут свае добрыя сістэмы верыфікацыі. То бок, гэта ўсё трэба абмяркоўваць. І другое пытанне, прошу прабачэння. Як ви А, оціните офіс. перспективу офісу Варшави? Перспектывы працаваць. У нас офіс часткова застаўся у Вільнюсе. Ён мае дыпламатычны статус ад літоўскай дзяржавы. То бок мы гэта, ну, такую частковую рэлакацыю мы называем пашырэннем прысутнасці дэмакратычных структур у краінах суседзях. У нас добрыя вельмі стасункі з кіраўніцтвам Польшы і Беларусі. Гэта тэма, якая аб'ядноўвае розных людзей і партыі, то бок па Беларусі, па беларускаму пытанню там поўны кансэнсус. Таму працуе офіс у Вільні як дыпламатычны цэнтр. Я буду прысутнічаць у Варшаве, і будзе больш магчымасці ну, працаваць з большай колькасцю дыпламатаў, беларусаў і палітыкаў. Для мяне, канешне, рэлакацыя ў Польшу дала больш магчымасці працаваць менавіта з беларускімі арганізацыямі, бо колькасць беларусаў у Польшы значна большая. І там шмат гарадоў таксама, дзе свае дыяспары, таксама ёсць з кім і з чым працаваць. Таму можа, гэта магло быць нават рэлакацыя да лепшага, каб узмацніць пазіцыі дэмакратычных сіл у Польшы таксама. Можна, будь ласка, Микита Галка, Суспільне. Пані Світлано, чи не вважаєте ви, що ваш візит не є випадковим на тлі пропозиції Олександра Лукашенка, звернення про нібито готовність зустрітися з Володимиром Зеленським? І друге питання, чи вважаєте ви, що якось можна запобігти тій ескалації, яка зараз принаймні публічно є зі сторони Білорусі, про запобігти її можливому втягуванню у війну чи конфлікт проти України? Так, што тычыцца выпадковасці, я не ведаю, чаму гэты наратыў пра сустрэчу з прэзідэнтам Зеленскім з'явіўся ў нелегітымнага Лукашэнкі зараз. Можа, такім чынам ён, ну, бо я ўпэўненая, што там спецслужбы ведалі, што мы рыхтуем наш візіт, і такім чынам хацелі вось мне перабіць цікавасць да дэмакратычных сіл, але дыктатары не разумеюць, што перш за ўсё вольныя лідары, вольныя краіны, яны не заўжды кіруюцца нейкімі прагматычнымі мэтамі, а кіруюцца, зараз я сфармулюю, кіруюцца каштоўнаснымі мэтамі. І, канешне, тут у Украіны нават не стаіць выбар, ці працаваць з рэжымам Лукашэнкі, які служыць волі Пуціна, а не беларусам, ці на баку Украіны, ці працаваць з беларусамі, у якіх у нас з Украінай аднолькавыя мэты і каштоўнасці. Нам, беларусам, вельмі спадабаўся сённяшні жарт падчас прамовы прэзідэнта Зеленскага, вельмі ацанілі, і я вам кажу, што можа, вы не разумееце уплыў украінскіх наратываў на беларускае суспільства. Потому что, конечно, мы, зноў жа я паўтаруся, мы разумеем, што свабода Беларусі ў вялікай ступені ляжыць праз перамогу Украіны, і кожнае слово спадара прэзідэнта Зеленскага, кожнае добрае слово ад украінскага народа вельмі натхняе беларусаў. Бо, паверце, вельмі цяжка жыць, калі ты разумееш, што твая краіна стала краінай суагрэсарам насуперак волі беларускага народа. Мы падзяляем адказнасць як нацыя за тое, што Беларусь была ўцягнута ў краіну, але мы не можам падзяліць віну за гэта. Гэта розныя рэчы. Лукашэнка вінаваты ў тым, што здарылася, але мы падзяляем адказнасць, што мы дапусцілі ўвогуле Лукашэнка да ўлады і не змаглі вось за 30 гадоў гэтую сістэму зруйнаваць. Але мы працягваем свае намаганні, і, конечно, такі моцны саюзнік, рэгіянальны лідар, як Украіна, нам вельмі, вельмі патрэбны. А чи вважаєте, що якось можна запобігти ескалації і втягування Білорусі у війну чи провокації проти України? Так, хочу падкрэсліць, што Лукашэнка ўжо ў гэтай вайне. Ён ваенны злачынца. І што трэба перадухіліць, гэта ўцягванне беларусаў у гэтую вайну. І гэта тое, Я ўжо адзначала, што гэта адна са стратэгічных мэт нашага супрацоўніцтва з украінскім бокам. Трэба вельмі ясна паказваць наступствы для людзей. Я маю на увазе тых, хто можа спакусіцца там удзельнічаць у нейкай эскалацыі, паказваць наступствы для краіны як такой і вось праз сэрца, праз розум грукацца да людзей. Бо зноў жа эскалацыя можа адбыцца праз тое, што будуць карыстацца інфраструктурай, будуць карыстацца тэрыторыяй. У нас ёсць дадзеныя, што на тэрыторыі Беларусі адбудоўваюць, скажем так, пэўную інфраструктуру, якой не павінна там быць, калі краіна не рыхтуецца да эскалацыі. І мы дзелімся гэтай інфармацыяй з нашымі партнёрамі, і мы вельмі ценны, каштоўная крыніца гэтай інфармацыі, і таму мы заклікаем больш супрацоўнічаць з нашымі структурамі, якія гэты доступ да гэтай інфармацыі маюць. Вось, але ж праз удзеянне на людзей, перш за ўсё, Лукашэнка ў 22 годзе разумеў, што беларусы не пойдуць ваяваць, а асабліва зараз, калі Расія ну, ўжо адназначна прайграе, але, канешне, будзе трымацца там да апошняга салдата, бо ім не шкада сваіх салдат. Вось, але ж всё, запуталась. Вось, але ж так, у 22-м разумелі, што беларусы не хочуць ваяваць, а зараз увогуле не, але ж падманным нейкім путём, там нейкімі наратывамі, брэйнвошынгам, прапагандай можна спакусіць чымсьці ці заставіць людзей ваяваць, а наша задача — гэта перадухіліць, і гэта наша стратэгічная мэта. Адпусціце мяне, калі ласка, я ўжо, бачыце, я ўжо. Пані Світлано, останнє питання. Ну, Можна? давайте. Сергій Окунєв, НВ, вибачте, можливо, питання таке не дуже приємне, але дійсно, яке дуже турбує і українців в тому числі. Давайте уявимо, завтра ми з вами прокидаємось, читаємо новини і бачимо мобілізацію в Білорусі. І розуміємо, що це мобілізація для ведення агресивних дій в бік України. Чи розумієте ви, що ви особисто будете робити, і що буде, можливо, робити ваш кабінет вже в такій якби крайній ситуації? Ну, вы ведаеце, мы можам сабе ўявіць розныя сітуацыі, і гэта проста будзе значыць, што мы вось гэту мэту, якую мы паставілі, не ўцягнуць беларусаў у вайну, мы проста не змаглі яе выканаць. І трэба будзе разумець, па якіх прычынах мы гэта не змаглі, ці мы не змаглі дагрукацца да беларусаў, ці у дыктатараў ёсць іншыя механізмы, як уцягнуць беларусаў у гэту вайну. Але, ведаеце, калі спачатку павінна быць, ну, нейкае дзеянне, аб'яўленне мабілізацыі, напрыклад, і мы пабачым, што будзе здарацца ў той момант. Ці будуць нашыя мужчыны, напрыклад, масава пачнуць з'язджаць, і тады мы павінны будзем забяспечыць нейкі пэўны калідор для людзей. І гэта таксама з украінскім бокам можам прапрацаваць. Гэта я зараз тэарэтычна гавару, да? Каб, напрыклад, была магчымасць там часткова, каб Украіна таксама прыняла гэтых людзей. Ці калі будзе мабілізацыя частковая, не частковая, ці будуць там расійскія войскі прысутныя, ці будуць там беларусаў масава заклікаць паехаць у Расію і там далучыцца да расійскай арміі. То бок можа быць розных шмат форм, і вось пакуль гэта не пачалося, мы павінны вельмі шмат працаваць з беларусамі. Ну, бо кожны сцэнар, ён будзе азначаць, ну, розныя рэчы. Ось, і таму беларусы разумеюць, што Украіна гэта наша суседка, з якой ніколі у нас у жыцці, у нашай гісторыі не было ніякіх канфліктаў. І вось гэта папярэдзіць, што не бярыце грэх на душу, да? І І давайте вось не будзем гісторыю наша добрасуседства мяняць. І вось гэты наратыў, што Расія заўжды хацела падчыніць сабе і Беларусь, заваяваць нашыя землі, а з украінцамі ніколі. Это, то бок, трэба ўжо больш глыбока, да, грукацца да беларусаў, не проста там на ўзроўні чаркі-шкваркі, а больш так глыбока сістэмнае мысленне пра вось нейкія гістарычныя працэсы. І вось гэта наша задача. Я спадзяюся, што нашыя беларускія медыа і украінскія медыа таксама дапамогуць гэтыя палітычныя наратывы прасоўваць. І адзінае, што я прашу, калі вы пішаце пра беларускі дэмакратычны рух, калі ласка, не стаўце чырвона-зялёны сцяг. Вы, можа быць, не так шмат увагі гэтаму надаеце, але ж наш гістарычны сцяг бел-чырвона-белы, гэта сцяг, пад якім тут ваююць нашы ваяры, гэта сцяг, за які людзі зараз сядзяць у турмах і за які рэжым забівае. І вы маеце вялікую павагу да свайго прапара, і, калі ласка, калі вы падтрымліваеце менавіта вольную дэмакратычную Беларусь, давайте выкарыстоўваць сімвалы, якія сімвалізуюць менавіта такую Беларусь. Дзякуй вялікі. Дзякуем. Зараз адкрыццё афіцыйна ў той зале, можаце тут перамяшчацца. Переміщайтеся в ту залу, там де тісно, постараємось зробити дуже коротко, щоб там ніхто не збив. Якщо можна, от це буде ваш куточок. Да, бо в нас є гості ще, я вибачаюсь. От так, от так. Все, оце крайнє місце.